Для Лены Вараб'ёвай свет хіміі — творчы працэс даўжынёю ў жыццё, а праца ў лабараторыі — магчымасць зрабіць вытворчасць будучыні больш бяспечнай. У сферы яе навуковых інтарэсаў выкарыстанне раслінных экстрактаў пры вырабе палімераў. В перспективе использовать как полимерную добавку, которая продлит срок годности полимеров, срок использования или период эксплуатации полимеров, придаст экологичность, и это снимет вопросы по разложению, утилизации полимеров, использованию полимеров, и в то же время удешевит продукцию. Шлях у навуцы — гэта не толькі работа з формуламі, але і псіхалагічная ўстойлівасць. Спецыялісты адзначаюць, прафесійная самарэалізацыя жанчын мае свае асаблівасці. Женщины более ориентированы на коммуникацию, женщины больше обращают внимание на эмоциональную составляющую процесса взаимодействия, в то время как мужчины больше внимания заостряют на фактах и конкретных моментах, что позволяет в стрессовой ситуации им быстрее собраться и реагировать более эффективно. Но я хотела бы сказать, что все-таки вместе они выступают как продуктивная команда, где особенности одного дополняются особенностями другого пола, мужчины и женщины. Каб абмеркаваць вынікі і дасягненні, выкладчыкі і студэнты сабраліся за круглым сталом «Навука без гендерных межаў». Адна з ключавых тэм — эфект Мацільды. Гістарычны феномен заніжэння ўкладу жанчын у навуку. Мацільда Джослін Гейдж апісала яго яшчэ ў 19 стагоддзі, калі даследаванні, выкананыя жанчынамі, часта прыпісваліся іх мужам ці калегам-мужчынам. Сёння час прызнання талентаў без увагі на гендары. С момента конца XIX века, когда женщинам начали разрешать учиться, а когда они получали знания, они проявляли себя и в научной сфере. Эта тенденция продолжила и в дальнейшем развиваться. И на сегодняшний день, конечно же, положение дел обстоит гораздо лучше. Мы можем не только учиться, мы можем заниматься наукой. И мир знает много женщин, которые получили Нобелевскую премию. Это заслуга не только самих женщин, но и общества, которое признало их. Па выніках 2025 года вучоную ступень у Беларусі прысудзілі 261 суіскальніку. З іх палова жанчыны. У цэлым па краіне сярод даследчыкаў каля 40% жанчын. Пры гэтым у магістратуры, аспірантуры і дактарантуры іх больш за 50%. Вікторыя Шахварстава, Вольга Канавалова, Аляксандр Чарнышэвіч, тэлерадыёкампанія «Гомель».